Гісторыя святыні, якую называем краевугольным камнем беларускага барока, цікавая, гераічная, а часам і трагічная. Але на працягу 4 стагоддзяў касцёл у нясвіжы ніколі не зачыняўся, і цела Хрыстовае заўсёды прабывала ў святыні. У 2011 годзе славуты духоўны сімвал Беларусі і помнік архітэктуры ранняга барока касцёл Божага цела ў нясвіжы адзначыў 410 год свайго існавання. В першую чаргу мы хочам падкрэсліць і сказаць, што гэта ўсё-такі дом Божы, храм. Ён існаваў 400 гадоў як храм. Тут прыходзілі нашыя прадзеды, прапрадзеды, дзяды, і многія людзі прыходзілі сюды, маліліся, прыходзілі сюды акармляцца пішай духоўнай. І не хацелася, конечно, каб гэты храм знік як духоўны цэнтр у першую чаргу. Кожны дзень у нас адбываюцца тут богаслужэнні, ашчэння, шлюбы, пахароны, то есть жыве паўнацэнным жыццём як дом Божы. А ў вольны час турысты маюць магчымасць, вот, напрыклад, зараз у нас есть паміж службамі 2-3 гадзінкі вольнага часу, і турысты могуць наведаць храм і могуць спусціцца ў крыпту. Многія сярод іх, конечно, людзі веруючыя, мы дазваляем ім больш пабыць у храме, памаліцца. Гісторыя каталіцкага касцёла ў Беларусі заўсёды была багатая на разнастайныя падзеі на працягу ўсяго перыяду свайго існавання. У 1510 годзе па фундацыі Пятра Кішкі, які ў той час валодаў Нясвіжам, быў пабудаваны драўляны касцёл Святога Духа. Новы уладар Нясвіжа, князь Мікалай Крыштаф Радзівіл-Сіротка, прыняў каталіцтва і саму святыню перадаў таварыству Езуса. Увогуле яго фундацыяй было пабудавана вельмі шмат храмаў. Яго жонкі Вішнявецкай. Напрыклад, Чарняўчыцы упамінаюцца, Новы Свежань упамінаюцца, Дзіраўная і гэтак далей, которые мелі фундацыю менавіта радзівілаўскую. Фундатар касцёла князь Крыштаф Радзівіл-Сіротка, чалавек набожны, зрабіў паломніцтва па святых мясцінах у Палестыне, атрымаў годнасць рыцара мальтыйскага ордэна, а калі вярнуўся ў Нясвіж, то пачаў будаўніцтва новага замка і касцёла непадалёк ад яго. Сиротка решил сделать хороший размах, не только костел, а сразу начал делать огромнейшее строительство. Целый город сразу строить. Замок, 4 монастыря при каждом костеле, церковь одновременно. Еще коллегиум строил. Ратуш сразу городскую фундовал. Он залез в долги ко всем близким магнатам своих. Королю польскому залез, друзьям везде. Брал деньги, не жалея ни себя, ни средств. Вот какой размах, какой человек был уникальный. Сіротку ўразіла базіліка Езуса ў Рыме, і ён вырашыў пабудаваць падобную на сваёй радзіме. Езуіты доўга не згаджаліся сюды ехаць. І ў канцы яны згадзіліся, бо Сіротка ім паабяцаў вельмі вялікі ганарар. І гэта быў адзін з лепшых у іх заробкаў увогуле ў ўсіх кляштарах у Еўропе, якія існавалі ў той час. І, конечно, генерал згадзіўся, што яны прыедуць у Нясвіж. Ну, в першую чаргу езуіты, напэўна, думалі, што і за Нясвіж. Ім бы Парыж, Берлін, яшчэ што-небудзь там кляштары мець. А што тут у Нясвіжы? Нейкі невялічкі гарадок пасярод лясоў і гэтак далей, балот. Але Сіротка ведаў, што калі прыедуць езуіты, яны прывязуць новыя нейкія ідэі, прывязуць культуру
прывязуць адукацыю і многа іншае. Ён іх запрасіў і сказаў, што я будую для вас ужо храм. За аснову праекта архітэктар і езуіт Джаванні Марэя Бернардоні ўзяў планіроўку касцёла Эль-Джезу ў Рыме. Ён меў форму лацінскага крыжа, выцягнутага адным канцом, з вялікім купалам у цэнтры. У выніку нясвіжскі касцёл прыкладна ў 3 разы выглядае менш за італьянскі прататып. Иоанн Мария Бернардони, он был хороший, как видите, создатель всего проекта. Вот. Он, наверное, сам князь был очень начитанный человек и очень грамотный, потому что учился в высших заведениях за рубежом, когда был еще юношей и молодым человеком. И вот он решил создать идеальный как бы город, свой город идеальный. Поэтому и план новый сделал, квадрат, чтобы не кружить, не вертеть, не было стеснительных этих законов. Свободный квадратный город с центром торговой площади и выходом во все стороны, с укреплениями. В Европе это было уникальное. Па кутах фасада святыні былі размешчаны фігуры святога Мікалая і святога Крыштафа у гонар фундатара касцёла Мікалая Крыштафа Радзівіла-Сіроткі. У верхніх нішах фасада былі размешчаны гіпсавыя статуі святога Ігнація Лайолы і святога Францішка Ксаверыя, двух найвялікшых іезуіцкіх святых і фундатараў ордэна. Будаўніцтва сённяшняй святыні доўжылася 6 год. Касцёл быў кансакраваны ў 1601 годзе папскім нунцыям Клаўдзія Рангоні пад тытулам Божага цела. Нясвіжскаму фарнаму касцёлу пашанцавала выстаяць праз усе гады ліхалеццяў. Знешне ён не змяніўся, а вось у сярэдзіне роспіс пацярпеў у пажары 17 стагоддзя, калі засталіся сцены, скульптуры, фрэскі, нанавіліся зноў. Мастак Крыгер аднавіў першапачатковы роспіс. Далей гісторыя працягвалася так, што была шведская вайна, вось гэта паўночная вайна, і храм быў пашкоджаны. Наколькі моцна звестак многа няма, але ведаю, што згарэла званіца, якая пры храме зараз знаходзіцца, і дах таксама хіба гарэў. Таму было прынята рашэнне абагаціць храм, і было зроблены роспісы. У 1750-53 годах Дамінік Ксаверій і Ксаверій Юзеф Хэскі, бацька з сынам, кіравалі гэтым працэсам. Яны былі прыдворнымі мастакамі Радзівілаў. Фрэскі унікальныя. Гэта сапраўдная фрэска. З італьянскай мовы фрэска тлумачыцца наступным спосабам. Гэта мокрая. Па мокрай штукатурцы, па мокраму тынку наносілася фарба і пазней расфарбоўвалася. Некаторыя элементы бачна, як гэта рабілася первазданна, бо майстар наносіў сетку. Ёсць фрэскі і бачны такія ад штифта гэтыя прорэзі. Вельмі унікальныя фрэскі тым, што яны вельмі збліжаныя да фрэскаў Сікстінскай капэлы. У галоўным алтары ікона «Тайная вячэра» памерамі 8 на 4 метры, створаная, як і фрэскавыя роспісы, у 1752-54 годах прыдворным мастаком Ксаверыем Дамінікам і яго сынам Юзефам Ксаверыем Хэнскімі. Гэта ікона – візітная картка касцёла. На ёй прадстаўлена апошняя вячэра пана Езуса з апосталамі. Нідзе ў свеце вы не ўбачыце вячэры пана Езуса пры круглым стале. Вельмі цікавая ікона, з'яўляецца працягам касцёла. Ну і так фрэскі яны павялічваюць касцёл. Касцёл сам па сабе ён не зусім такі вялікі. Але калі ўглядацца ўсе гэтыя фрэскі, ўглядацца ў абраз апошняй вячэры, то здаецца, што храм агромны, вельмі вялікі. Сама ікона, яна мае вельмі такое высокае адлюстраванне, духоўнае, тэалагічнае. Паказана цікавая рэч. Адзін з апосталаў, ён сядзіць у адасабненні. Калі глядзець на абраз, з левага боку сядзіць як бы адзін, адвернуты ад усіх, і толькі ад яго, заўважце, толькі ад яго падае цень. Цень вот этого предательства, цень Юды. Што яшчэ цікавага звязана з гэтай іконай? Ну, тое, што яе рэстаўравалі ў 1980 годзе, дзякуючы намаганню ксяндзу
Гжегошу Каласоўскаму па гістарычных звестках, і ён заплаціў 60 тысяч савецкіх рублей. На тыя часы, это калі 60 копеек палічыць быў рубль, но я так дакладна не лічыў, но прыкладна 90 тысяч до 100 тысяч долараў. Гэта ў 80-м годзе это былі вялікія грошы, сапраўды. Кожны касцёл – гэта цэнтр мастацтва, гісторыі і культуры той зямлі, дзе ён знаходзіцца. Касцёл захаваў для нас не толькі творы мастакоў мінулага, але і памяць пра людзей, якія жылі і працавалі ў Нясвіжы. Існуе паданне, што знакаміты Франц Шуберт пад уражаннем фарнага касцёла напісаў сваю славутую «Аве Марыю». У пачатку 18 стагоддзя з падтрымкай князя Міхаіла Казіміра Радзівіла Рыбанькі пачалася рэканструкцыя храма. Быў павялічаны фізічны і візуальны аб'ёмы касцёла Святога Цела. Першую задачу выканалі дзякуючы пашырэнню бакавых нефаў і ўключэнні ў асноўны інтэр'ер адкрытых тады капліц Святога Пятра і Андрэя. Пасля сцены і своды храма былі пакрыты роспісам, які імітаваў сыходзячую ўверх прастору. Такім чынам была створана ілюзія аб'ёмнага інтэр'еру. Пасля знікнення ў Нясвіжы езуітаў праз 20 год з карты Еўропы знікла і дзяржава Рэч Паспалітая, а тэрыторыя Беларусі апынулася ў складзе расійскай імперыі. Дарэчы, у гэты сумны перыяд былі закрыты царскімі ўладамі ўсе кляштары на Беларусі. Сітуацыя змянілася пасля 1917 года, калі часовы ўрад дазволіў аднавіць мінскую дыяцэзію, біскупам якой быў прызначаны Зыгмунд Лазінскі. Так сталася, што з 1925 па 32 гады ён быў першым біскупам новаўтворанай пінскай дыяцэзіі, у склад якой уваходзіў і Нясвіж. 17 верасня 1939 года адбыўся арышт радзівілаў і дэпартацыя ў глыб Расіі шматлікіх несвіжан. Апошняя вайна не шкадавала ні людзей, ні храмы. Пакуты вайны далі свету і новых хрысціян. Каталіцкі ксёндз Максіміліан Колбы, цяпер ужо святы Максіміліан Марыя Колбы, калі немцы знішчалі людзей у газавыя камеры, каб выратаваць хаця б аднаго чалавека, прапанаваў сябе замест няшчаснага. У 1944 годзе падчас франтавых баёў была знішчана верхняя частка купала і цалкам згарэў дах. Але фрэскі засталіся некранутымі. Пасля вайны ксёндз Гжегаш Каласоўскі разам з вернікамі распачаў адбудову святыні і амаль праз 6 тыдняў праца была завершана. 2 снарады трафілі у купальную сістэму. Каласоўскі вельмі шмат унёс у гэты храм. Першае, што ён зрабіў, гэта правільна затушыў пажар у 44 годзе разам з парафіянамі і за 2,5 месяцы цалкам аднавіў дах. Цалкам была адноўлена сістэма купала і храм захаваўся. Цяпер кажуць, што каб храм адрэстаўраваць, зрабіць штосьці мінімум 5 гадоў. Так рэстаўратары прагназуюць. Яны ж зрабілі за 2 месяцы. Людзі здымалі бляху са сваіх дамоў, прыносілі, каб накрыць дом Божы. Бо казалі так, калі знікне дом Божы, мы і нашае жыццё страціць увесь сэнс. Каласоўскі нават так хадзіў да лясніка, прасіў лес, то і ляснік кажа: «Слухай, мне нават у лес пайсці, каб паказаць, якія дрэвы можна секчы. Я не маю ў чым нават, не маю сподні нармальных, каб выйсці ў людзі». Каласоўскі зняў свае штаны, даў яму і кажа: «А мне і так добра будзе пад сутанай, так жарка». Ён
конечно, выделил им леса. Наступны раз там пришел, кашулю ему отдал свою, то и так само кавалок леса выделил. Але так будовали. З Божай дапамогай удалося выратаваць ад знішчэння савецкімі войскамі саркафагі радзівілаў, якія знаходзяцца ў гэтай крыпце. Пад пагрозай смерці ксёндз Гжэгаш Каласоўскі таксама ўратаваў касцёльныя рэліквіі, літургічныя прылады, звон і арганы, якія хацелі ператварыць на зброю. Наш касцёл не закрываўся ніколі, таму што заўсёды быў у касцеле святар. У час вайны ксёндз хацеў вельмі сахраніць арганы. У нас арганы старыя. І ён гэтыя трубкі, которые святных металаў, ён выкруціў, забраў гэтыя трубкі і папрасіў людзей, каб іх схавалі. А немцы требавалі, каб ён аддаў гэтыя трубкі. І тады ксёндз дагаварыўся з загатавіцелем, который напісаў накладную, што ён прыняў як металалом гэтыя трубкі. За гэта ксёндза былі пасадзілі ў цюрму несвіжскую. Ну, але там праваслаўны бацюшка яго вызваліў. У 1945 годзе пачалася дэпартацыя, а дакладней перасяленне беларускіх палякаў у Польшчу. Сям'я святара таксама вырашыла выехаць з Беларусі, але сам айцец Гжэгаш вырашыў застацца і далей працаваць у Нясвіжы, хаця ўлады пагрозамі шантажом намагаліся змусіць яго да выезду ў Польшчу. Рашэнне застацца ён прыняў і, развітваючыся сваімі роднымі такімі словамі, сказаў: «Добры пастар не пакідае сваіх авечак, калі на іх нападаюць воўкі, але бароняць іх уцякаюць толькі найміты». Ён вельмі любіў людзей. Яго дзверы заўсёды былі адкрытыя для ўсіх людзей, для багатых і бедных, для граматных і неграматных. Святароў арыштоўвалі, расстрэльвалі, касцёлы зачынялі і бурылі, а вернікі, што прыходзілі да уцалеўшых касцёлаў ці дапамагалі хаваць святароў, жылі пад пагрозай аб'яўлення сябе ворагамі народа. А калі касцёл улада хацела ператварыць у музей атэізму, ксёндз Гжэгаш Каласоўскі не толькі не дазволіў ім гэта ажыццявіць, але яшчэ і адрамантаваў святыню. Ксёндз Гжэгаш Каласоўскі адслужыў бязменна Богу і людзям 52 гады. Славіцца святыня і сваёй крыптай, трэцяй па велічыні ў Еўропе. Тут знаходзіцца 69 саркафагаў. Першы быў пахаваны Мікалай Радзівіл-сіротка ў 1616 годзе. Апошняе пахаванне адбылося ў 1936 годзе. У 2000 годзе з Лондона быў прывезены прах Антонія Мікалая Радзівіла, які памёр у 1999 годзе ў Лондоне. У 1750 годзе ў пахавальні быў устаноўлены і асвечаны алтар. На жаль, немногія адносяцца да гэтага з павагай, таму ёсць небяспека, што гэтыя саркафагам пашкодзіць, таму што як ідзе дождж, наносіцца многа вільгаці, снег і так далей, гэта ўсё як бы шкодзіць. Калі не будзе нейкіх другіх рашэнняў прынята, не будзе адпаведна адрэстаўравана і забяспечана ад гэтых усіх праблем, то можам і турыстаў не пускаць. Як гэта пойдзе далей, это невядома. Але ў даны момант гістарычнае вялікае мае значэнне. Увогуле, ініцыятар гэта быў сам Радзівіл-сіротка, Крыштаф Мікалай Радзівіл, па-мянушцы сіротка. Ён са святой зямлі, калі вярнуўся, быў чалавекам вельмі набожным, вельмі рэлігійным. Ён вырашыў, што яго павінны пахаваць так, як пахаранілі Езуса. Не ў зямлю закапаць, а пячоры. Таму камнем усё там вымуравана, а пазней было адтынкавана. І ён прывёз з сабой сакрэт бальзамацыі з святой зямлі. Сакрэт гэта быў тыпова нясвіжскі, ён адрозніваўся ад усіх сакрэтаў іншых, бо было забаронена каталіцкім касцёлам у той час рабіць ускрыццё цел.
І ён прыдумаў такі метад, што спачатку цела там вымачвалася ў розных растворах. Праўдападобна гэта была соль, сода і яшчэ нейкія растворы. На працягу паўгода, а можа і больш. Пазней намазвалася бальзамамі, і цела захоўваецца да сучаснасці. У 18 стагоддзі гэты сакрэт страцілі. А уж как касается усыпальницы, то она постоянно перетрясывалась, потому что думали, жили князья Радзивиллы, то там, естественно, богатство, какие-нибудь украшения. Но как это можно похоронить князя без всяких украшений? А дело в том, что фундатор этого костела, Николай Христофор, по прозванию Сиротка, он видел все эти передряги, потому что сам был рыцарем в свое время, сам сражался, даже под Псковом был в войне с русскими, Стефан Баторий, польский король, вводил туда войска. Но поэтому он видел всякие варварства военные, и видел, как обращаются с подобными усыпальницами тем временам. Поэтому, когда строил костел и под низом эту крипту, как мы называем усыпальница, дал указ, чтобы его потомки все хоронились в простых одежах, в простых гробах, без украшений, без всяких ценностей. Что и так и происходило на процессе веков. А захватчики всегда думали нажиться. Эти там мумии, они перекидывались с места на место, перетрясывались, их выбрасывали, потом назад ложили. Поэтому они очень довольно в таком страшном состоянии, можно сказать, не годящиеся для обозрения. Поэтому гробы в 1904 году, когда была специальная комиссия по установлению остатков, потому что даже уже не знали, в каком гробе кто находится. Надо было идентифицировать личности. Комиссия, она состояла из священников, медиков, высококвалифицированных профессоров по тем временам Речи Посполитой, овцев и поляков, и русские присутствовали, и священники разных концессий смотрели, и записывали специальные документы, как кто выглядел, это фиксировалось и опечатывались. Но с тех времен, конечно, печати, можно сказать, не сохранились. Еще раз было вскрытие. Ленин умер, портился потом спиртутом. Вспомнили, что на территории бывшего Союза есть такая уникальная вот подземная гробница. Радзівілы таксама пахаваны ў Літве і Польшчы. Радзивиллы не все здесь умирали, в других местах Радзивиллы похоронены, в своих имениях, замках и на кладбищах. А так все это Радзивиллов. Ихние родни, жены ихние, дети, внуки. Усяго 70 труноў, усе яны падвоеныя, унутры кожнага яшчэ адзін. Першы раз труны адчынялі ў 1905 годзе, калі быў рамонт, другі раз у 1953, калі памёр Сталін, прыязджалі спецыялісты з Масквы даведацца пра сакрэты бальзамавання. Сіротка напісаў такі тэстамент, каб яго пахаранілі ў простай адзежы пілігрымаў, той, якой ён вандраваў па святой зямлі, што і было зроблена, і быў захаронены ў гэтай адзежы. Яго ўвогуле словы такія: усе мы пілігрымы ў гэтым свеце. І наше жыццё – гэта чаканне. Напісана, прыкладна такія словы напісаны на лацінскай мове на яго эпітафіі. Ён быў вельмі мудрым чалавекам. І нават сцвердзіў, чаму ён зняў даспехі свае і пайшоў як пілігрым па святой зямлі, бо кажа, што ўсе мы роўныя перад абліччам смерці, усе мы пілігрымы. Сёння мы ганарымся, што ў наш касцёл Божага цела едуць людзі з усяго свету, ад простых турыстаў і пілігрымаў да тытулаваных асобаў. Жыве, напрыклад, Альжбета Томашевская з роду Радзівілаў, яна так прадстаўляецца. Гэта дачка предапошняга ардыната Альбрэхта Радзівіла. Яна ў 35 годзе выехала з Нясвіжа пасля смерці свайго бацькі, мела 16 гадоў. Яна прыязджае кожны год, каб памаліцца пры саркафагу, пры гробе свайго бацькі.
Сягоння мы з вами наведалі касцёл Божага цела у Нясвіжы, дакрануліся да гісторыі, пазнаёміліся з сучаснасцю. Наша перадача заканчваецца, але мы з вами не развітваемся, а кажам да наступных сустрэч. Жадаю, каб добры Бог благасловіў вам і вашым сем'ям. Жадаю, каб кожны з нас адкрыў сваю дарогу да святыні.